Ну, добрий вечір усім. Одразу треба попередити, що наступну середу заняття нема, я з'їжджаю. А потім 8 соковика я так само нема. Так що ми тут 15 соковика наступного раз вступаємося. Є які-небудь тепер питання, ці ідеї, ці пропанови? Вот мы читаем с вами Йова, читаем его и так, и гэтак. И вот я на этом этапе хочу вас пытаться на вашу думку, что это за текст, что это за книга, про что она, чем она дивная, цікавая, вот что вот вы теперь можете на эту тему сказать. Які у вас тепер думки є? Мені це все подобається. Воно так добре, воно бачиться добре, що воно подобається, і воно это много ему печали на самом Бог. Просто речь в том, что это соправда одна из самых читанных книг в гебрайской Библии, одна из самых улюбленных в европейской и американской цивилизации. Одна з самих часто згадуваних там ціноопрості, алюзіями у літературу, філософію, Кierkegaard несколько разів вплетає в свою тканку філософських розвагів. Тобто це, справді, вельми любимий текст, але, як ми вже з вами бачили, текст таки не піддається ніяким легким інтерпретаціям. Зрештою, як любий добрий текст, він завжди він вимагає чогось, він вимагає праці з собою. Тому що вам подобається, це не диво, він примушає до себе звертатися все нові покоління. Росію мне примушає этого Йову розуміти, що він не така друга частка світу, така малозначная, такая, и вот як бы ему вбивается в голову, что он повинен быть великим послушным. Верить тому, что там на весе, як бы, за его все ведает, бачит. Може, малая частка есть такое, але вот то, что она незначная частка, вот глядите, с чего починается, чим зав'язка історії, коли збираються сини Божії, і шатан серед їх, який по землі ходив, а ті ж звернути увагу, що його значна частка, це одразу видать. Але ви берете з того, що незначна частка з тої великої промови Бога, так, космічної. Да, да. Ну, може, про сьогодні про це криху поговорити, тому що по сутності всі різні покоління, різні супольності, вони по-разному інтерпретують його. И теперь я просто за этим стыкаюсь уже несколько разов, что популярные такие, например, экологичные интерпретации Йова. Йов, який прочитывается сьогоднішніми екологами або людьми з екологічною свідомістю. И там, где посыл починается с того, что мы сами теперь ситуация, какая подобная на Йову. То есть та ситуация, когда все старые правды обринулись, все, що віра у тебе якби зрадила, то, як працює сусвіт, всі веди про те, як працює сусвіт, як працює все в цьому світі, стратили сенс. Ситуація, яка менавіта нашому теперішньому поколенню, яка абсолютно реальна. Они просто реально не ведали, как працює. У вас нема таких людей. Ну, мы же думали, что ведали. Ну, мы только думали. Так вот это та ситуация, что мы что-то ведали про этот свет, и то все, что мы ведали, оно оказалось несправным. Потому что вот это веды, бачите, эти добрые кепские веды про свет, критерий только один, ці вони працюють. Тому що коли у вас працюють некие вельми примітивні веди про світ, вони абсолютно добрі для вас. Для яких-нибудь веди там, примітивних громадства, наприклад. І вони працюють, це чудовно, є картина світу. І вона
в прынцыпе, ані лепшая, ані горшая за карціну свету прасунутага грамадства. Таму што прасунутага грамадства будзе больш складаная сістэма, але калі яна працуе, але вот прыходзіць момант, калі яна перастае працаваць, ці штосьці перастае працаваць. І вот як у нас, з чым мы сутыкнуліся, так? Калі просто перастае працаваць, ну фактычна ўсё. Калі нашыя веды там пра веды пераканання, тым як соцыум працуе, як уладкаванае грамадства, там гендерныя ролі, сям'я, аўтарытэты. А апроч гэтага вот тое, што вот на што якраз чым эколагі любяць йога, што мы заганяем сябе абсалютна ў некую пастку экалагічную, так, вот той парнік, які працягваем сабе ствараць. Все, што раней на нас працавала, цяпер абарочваецца супраць нас. Тое вот урэчышча, у якім мы мыслілі, у якім мы будавалі свой свет паводле сваіх уяўленняў пра гэты свет, вот гэта прывяло нас у пастку і пазбаўляе нас фактычна ўсяго. Тое, што вот такая антропоцентричная система, не картина свету, але система свету, якую мы себе збудовали, то есть там, где все робится под человека, под потребы человека, и оно приводит теперь вот до разбурения, скажем, вот этих природных структур. То есть тих, які вот, не просто вот этот сук, на яким мы сядим, обсинаем сами себе, а еще и древо, на яким той сук расте, на яким мы сядим. Вот. Само древо під пагрозою, так? От, причым нашою справою. Тобто, якби атрымліваемся ў сітуацыі йог. Вот гэта вот тое, што вот, якби такая зачэпка, якая прываблівае вот, сучаснага чалавека. Вельмі часта, што у вас ідэя. Вы кажете антропоцентрично, и здесь я с экологичными пытаниями это треба разбираться. Но тое, што спарылася, вось, у громадстве, у социуме, здесь у Йова добро написано. Я подчеркиваю это все. Ну, например, яны были супраць святла, и не ведали шляхов его, и не затрымліваюцца на стежках. И вот это вот состояние, коли антропоцентричное, значит, я пуп земли. И я с этим сутыкаюсь у своих делах, у своем бизнесе, каждый день. И людей не хвалюет то, что отбывается навоколе. Как только его не чапали. Моя хата с краю. Атомизованное громадство приводит к тому, что он становится лишься центром Вселенной и ничего не хочет робить и не дает иншим. То есть то, что я хочу сделать, мне кажется, не это нам не потребно. Я не для вас. И вот эта антропоцентричность, оно сегодня вот, як бы, мы назираем каждый день. У каждой краине, от Звучных Штатов до наших. И кто си там, они, те люди, которые разумеют, что есть такие проблемы, не ведающие Йова, они не могут растолмачить мне, чем эти проблемы. И у меня так отбывается, что я не столько читаю этого Йова, сколько я отказываю на пытание. То есть в такой теме находится, что я не веду, как до них светло доходит. Где есть светло в Беларуси? Я прихожу и бачу, вот тут все разумеется. С этого места захожу, вижу, что ничего не разумеется. Стою в Свято-Петропавловском соборе, читаю литургию, проповедь, выхожу с собора, ко мне подходят и спрашивают, те же люди в 20 метрах, а что вы против, почему вы против тунеядцев, против декрета тунеядцев, не подписываете? Ну, я даже не могу им растолмачить. То есть настолько разные уровни восприятия отличились. Ну, тут же не только в этом речь. Вот это антропоцентризм, это не только вот это, значит, это автоматизация громадства, про якую вы кажете, это не есть антропоцентризм як такий. Вот хоча говорити про те, що чоловік як чоловічий вид, як чоловічство разом жило ось опошнє там кілька стагоддзяв таким чином, що все тільки під нас. Да, пам'ятаєте, були вот ще у 20 стагоддзі, там вот за советами были мичуринские слоганы, так? Мы не будем чекать литости у природы, а мы их возьмем сами.
там, переворачивание рейка, тому що завгодно. Так, от все на эту тему. Тобто то, що треба чоловіку, то і буде тепер робитися тут і тепер. Це там, от як я ще там кіотські погоднення, коли перший раз робили, там це про стримлювати промисловість. І тоді як інші країни кажуть, ми не хочемо, тому що це буде замінати нашу економіку. Нам треба економічний рост, значить нам треба вот эту всю індустрію робити, як ми і робили. А то, що у виніку заганяється у пастку. І вот это вот то, що якраз приваблює у ситуацію, яку опинився Йов, приваблює вот этого вот сучасного читача. От давайте зараз глядати ситуацію, у яку Йов себе знаходиться. От якраз ми початок перший, другий розділ ми з вами робили. От просто от поглядите третій розділ, коли Йов приходить просто вот у ситуацію отчаю. От Йов у ситуації з крайнього отчаю, на межі самогубства. Третій розділ. Давайте зараз почитаємо третій розділ. Ага. Так, только гучно, коли ласка. И вот Иов стал проклинать день, когда он родился. Он говорит: хочу, чтобы день, когда я родился, навеки был потерян, чтоб никогда не наступила ночь, когда сказали: это мальчик. Хочу, чтобы темным был тот день навек. Хочу, чтобы Бог наверху забыл об этом дне. Хочу, чтобы свет в тот день не засиял. Хочу, чтобы свет тот оставался темным, как смерть. Хочу, чтобы скрыли облака тот день, чтобы испугался черных облаков свет дня, в котором я родился. Хочу, чтобы темнота удерживала ночь, чтобы не было ее в календаре. Пусть месяц ни один ее не примет. Не дай той ночи сделать ничего, пускай не прозвучит в ней крик счастливый. Колдуны всегда хотят Левиафана разбудить, так пусть они проклянут тот день и не дадут ему настать. Пусть утро это будет темная звезда, пусть утреннего света ждет та ночь, но никогда прийти ему не даст, и верных солнечных лучей не дай ему увидеть. Поскольку эта ночь не помешала рождению моему и не смогла меня оставить, чтоб не увидел я все мои беды, и почему в момент рождения я не умер, и почему, родившись, я остался жить. Зачем меня держала на коленях и вскармливала мать моя? Ведь если б умер я, родившись, сейчас бы был бы в мире, в могиле бы я спал, со всеми мудрецами и царями, кто жил в далеком прошлом на земле. Те люди строили себе дома, которые разрушены сегодня, хотел бы похоронен быть с теми, кто же золотом, серебром наполнил свои могилы. Но почему я не был выкидышем тем, кто в землю лег, едва лишь народившись? Хотел бы я быть тем владельцем, что дневного света никогда не видел. Плохие люди прекращают делать зло, когда они уже в могилах. И люди, уставшие от жизни, в могилах обретают свой покой. В могиле даже узники свободы, они не слышат стражников, кричащих на них. В могилах люди все, и знатный, и безродный, и от хозяина свободен даже раб. Зачем, чтоб видеть свет дневной, страдания продлевать? Зачем, если душа его горька, ему дается жизнь? Те люди смерти идут, а смерть к ним не идет. Скорбящий ищет смерти больше, чем спрятанных богатств. Такие люди были счастливы найти свои могилы. Найдя свои гробницы, эти люди исполнились бы радости. Но будущее их в секрете держит Бог и, охраняя их, стеною окружает. Когда приходит время есть, вздыхаю я, но не от радости, от грусти, и жалобы мои текут рекой. Боялся я, чтоб не произошло со мной какого-то несчастья, и вот они произошли.
Вот оно произошло. Чего боялся я, то и случилось. Нет мне мира, нет покоя, я отдыха не знаю, я слишком раздражен. Почули, який переклад цікавий, так? Поэта. Такий теоретичний датант. Це, звісно, там трацяться вельми многі речі, але це от на сучасну мову, по сутності, сучасну мову адаптовано, такі вельми цікаві пасажі отримуються, так? Але почули ми, так, що відбувається з Йовом. Лепш би я не родився, на что меня кормила мать, одно, вот все мое життя это привело меня вот до жаху, того, что увогуле святло давать человеку, коли это святло в его опирается. Вот, и сапраўды, что ён, это вот, вот библейский это выраз, коли живые зайздростят мертвым. Вот его теперь живый Йов зайздростит мертвым. Это вот то, что отбывается з ним. Ну, та ситуація, в яку його опинився. Це була ситуація відчаю, депресії, от, як у тих наших сучасних екологів. Так? Але глядите, Йов повстає. Позднее. І він пізніше повстає. Уже на момент 31 розділу Йов замість відчаю у його злость. І він виходить у злость, він виходить у гнів, і він обурений на те, як от, що його сябри не розуміють, він обурений соціальною ситуацією, що його, всі його городжані, які ходили за ним, як за королем, і ловили кожне його слово, і там, де його всього чекали, де його відвернулися, і його викинули з громадства, і він гэтым обурений. У його вже от гэтага жадання бути сярод померлих, лежать здесь у могилі, його вже нема. Його клокоче гнев. Это уже зовсім інший персонаж, зовсім інший чоловік стає перед нами на цей момент. От. І що з ним здарилося, так? От що здарилося з Йовом? Що могло його на депресію перемінити от на такий вогонь, який він говорить? Розмова з друзями. Розмови, які привели, от глядите, якісь механізми були запущені. Так? Все, що він чув, все казали то, що йому не відповідало. Ну, все було несправедливо. А потім відбувається це вже гутарка з Богом. Коли його знову ще раз трансформується, і потім, от, як ми минулий раз казали, що ми не бачимо моменту, як хвороба його не пройшла. Про это нигде не говорится, її просто більше нема. Вроде як от так у шатана, який більше не возникає у кінці, більше не возникають згадки про хворобу, а його вертається в некую свою нормальную, комфортную для його, звичайну для його ситуацію. От. І так само от це висовується ідея, що мета этого Божского об'явлення, одна з метод Божского об'явлення, вельми важна, це що там відбувається в цьому об'явленні. Бог розказує про те, як створений світ. Розказує про те, що в цьому світі відбувається, як живола почувається в цьому світі, як щось прийшло до буття. І от ми над цим з вами тут трошечки засеродимося, поглядимо, тому що це якраз є ось така центр уваги цієї інтерпретації. Але от і мета гэтага, дзеля чаго-то Бог його говорить, він, по сутності, переключає для доглядження Йова, він переключає увагу Йова, він вириває його з його опонтанності, обсесії своїм трагічним станом і показує йому широкий світ. І Йов переключається. Переключається з того, як мені кепсько, на те, як воно все, що вокруг є. І Бог ему показывает дикую моц свету, природи, тих істот, які там у цьому світі крутяться. І, по сутності, говорить про те, який дизайн у цього світу. Так? І Йов повстає у цій інтерпретації як абсолютно героїчна постать, тобто той, хто повстав з попелу до нового життя. Бо попіл буде потім згадуватися так само у 31 розділі, коли Йов каже, що він опинився у пилі і попілі. І потім він знову, вже у 42-му, говориться,
знов пра пыл і попел. Ён вось гэтага пылу і попелу паўстае адраджаецца. Значит, вот это вот вельмі важно, што з Йовам адбылося. Вельмі важно разобраться, вот, хто такі Йов вот у гэтым свеце, чаму Йов здолеў пераадолець свой абсалютны трагізм. Вот. І тады вся, па сутнасці, кніга Йова — это кніга, тэкст пра каштоўнасць габоўскага дызайну свету. Потому что там вот как раз самые важные моменты, когда Бог рассказывает про то, как Йод створил свет, який дизайн этого света, про то, ці добрый, ці кепский это дизайн, что это за дизайн, по сутности. И идея в том, что вот самый позитивный вельми погляд на Йова и на все, что с Йовом отбылось, то, что по сутности Бог спроектовал Йова таким чином, что Йов вытравался. Что вот то, что Йов потрапил, здолел воскреснуть вот с этого своего стана абсолютной агонии, это закладено у него. Это как раз частка вот этого грандиозного дизайна свету, где Йов этого как раз подтверждает, показывает. Потому что вот, скажем, чем вот звичайно такие интерпретации не задовольняют много кого, потому что вот просто тысячи годов Йова читаем як покутника, як довго терплівця, так? Такий терпливий Йов, шмат покутний Йов. Який ж він терплівець, коли він вибухає так, справді, коли він повний сарказму, повне обурення супроть людей, всіх, які вокруг його, супроть собров, супроть горожан, і готовий викликати Бога на суд, судитися з Богом. Значить, що Йов, справді, такий постать, яка зовсім не рахманна. Якраз таки ось повні жадання і сил відстоювати себе супроть інших. І Бог, коли от він, звичайно, так само ми його читаємо, так далеко від людей, що він, ці інтерпретації, це то маніпуляторство Бога, Бог маніпулює, ми про це згадували з вами. Бог, по сути, дозволяє маніпулювати Йовом для того, як щось про самого себе доказати. І що він не розуміє, він не зрозумілий людям, що його дизайн не зрозумілий, і він сам вельми далекий від людей, то тоді навіщо там кілька розділів Бог розказує Йову про те, як він зробив, відкривав цей світ. І якраз як науковці не люблять цю книгу, тому що вона якраз написана з найліпших наукових позицій у Йовового часу. Что это так само писано с вельми добрым, глубоким разумением этого свету, часто. Тому оно так само отлукается. И тоді, і згадайте, що Бог признає, що Йов має рацію. Так? Вот там є ну, давайте ми можемо 42.7 вот хутенько проставляється, ми потім ще будемо вертатися, туди на початок. Після того, Господь сказав слово ти Йову. Сказав Господь или фразу Данина, «Творить гнев мой на тебе, и на двух собров твоих за то, что вы говорили про меня, не так правильно, за крафт мой Йов». Вот, бачите, Йов конкретно говорил правильно. Питання тільки це весь час, і коли було це правильно. Это так само. Але тим не менш, гэта вельми шмат чого каштує, то, що Бог признає, що Йов казав правильно, що Йов мав рацію. Так? От не видите, ну, таки откинем на кольки калію весь час, але тим не менш, Йов мав рацію. І ми побачимо там ще, що гэта Бог сапраўды бачыць рацію Йова. І питання тоді, все питання повстає не про керування світом, хто їм має рацію, хто не має рацію, а менавіта про агульний дизайн. Тобто про те, як світ відкривано. І от нам доведеться з вами 39-41 розділи, де Бог розказує про свій дизайн, почитати.
паглядзець, вярнуцца да іх, да паглядзець, што па сутнасці вот, якая там эмоцыя ў Бога, апроч таго, што ён так цвеліць Йова, крышачку, так, з Йова піць. Але калі ён гаворыць пра гэтых усіх, пра свой створаны свет, калі ён гаворыць пра тое, пра стварэнне і пра жывёлаў, якая там эмоцыя ў Бога, от як вы адчуваеце? Скажем, што падабаецца Богу свой свет? Там захапленне, там вельмі бурнае захапленне, там менавіта вось просто такое вось з радасцю гаворыцца пра гэтую моцных, дзікіх, гэтых неўтаймаваных істотаў. І што самае важнае пра гэтых істотаў, што весь час, на што Бог пастаянна робіць акцэнт пра ўсіх жывёл, яны самі пра сябе клапоцяцца. Яны, вот зноў тут, калі мы фокусуемся на дызайне, як гэта все на праекце гэтага свету, як ён задуманы, як ён зроблены, то тое, што Бог гаворыць пра жывёл, якіх ён вылучае, там вылучае некалькіх дзікіх звяроў, у тым ліку страуса, так, і двух монстраў, расказвае пра іх, як яны жывуць у свеце. І штораз будзе акцэнт на тым, што яны вельмі добра даюць рады, што яны вельмі добра зробленыя. Яны самастойныя, ім не трэба нічый клопат. Ім не трэба іх даглядаць, не трэба іх кантраляваць. Яны самі гэта все могуць. Ну, і як бы кожнаму, тымі экалагічнымі тэрмінамі гаворачы, у кожнага ёсць свая экалагічная ніша, дзе ён цудоўна пачуваецца. Ён лішнага не бярэ. Так. Але дакладна там, кожны знаходзіцца там, дзе яму трэба быць, там, дзе яму добра быць, там, дзе ён дае рады. І тады пытанне Айов. Айов тады ў параўнанні з імі. Дзе тады гэтае і ў Йова, дзе там перад апошнім, перед промовою, одна з великих промов у Йова, 29-31 раздела, где чуваць, што у Йова социальная ниша основная. Значит, это не бегание по степах, ці нават на вайну, як той там баявы конь, але Йована ниша социальная. І она у яго зноў-такі ёсць. Вот у этой сваёй нішы Йов мае для жыцця ўсё, што яму трэба на пачатку гісторыі, калі гісторыя пачынаецца. Ён мае багацце, все, што трэба для жыцця, ён мае статус, і ён мае нашчадкаў. То есть все, што абсалютна, все, што можа быць вам патрэбна, у яго ёсць, ён гэтым забяспечаны, і ён гэта все траціць не па сваёй віне. І от калі ён траціць гэта не па сваёй віне, а з прычыны спрэчкі паміж Богам і шатанам, і вось што тады у чым сэнс гэтай спрэчкі? То есть шатан правярае, ці можа Бог даказаць, што Йов мае той, скажем так, той тып натуры, той тып пабожнасці, той тып дасканаласці, якой Бог хваліўся на самом пачатку, якая дазволіць яму выжыць. Значит, по вялікім рахунку, ці добра Йов спраектаваны. Значит, гаворка ідзе пра Бога зноў. Так? Ці добра Бог зрабіў сваю справу. Не, ці сапраўдна ў яго веру. Ну, глядзіце, а сапраўднае, не сапраўднае, а як праверыць сапраўднае, не сапраўднае? Таму не кажу, правер. Так як праверыць? Які крытэрыі сапраўднасці? Яго іншыя умовы існавання. От тут якраз крытэрый сапраўднасці, гэта ці Йов дасць рады. Вось. І тады это, скажем, вот это не тое, што вот сапраўднае, а вот, ці яна такая, якая прыдатная для выжывання. А это, вот глядзіце, вот давайте поглядзіце з гэтага пункту гледжання. Так? Ці можа Йов застацца сабой, это значит сабой вот усім, як яго Бог пералічыў, што ён, памятаеце, 4 характарыстыкі дае. Беззаганны, альбо гнуткі, в залежнасці ад таго, як мы слова читаем, так? Справядлівы, то есть боится Бога и бежит зла. Вот там Бог одразу улучшает это 4 характеристики. А в каком это тексте? У першем, мы там минулый раз читали.
Вот гэта як вот тое, што там, дзе адразу Бог на самом пачатку, то ж Бог прыцягвае ўвагу ўсіх да Ёва, так? І распісвае, які ён цудоўны. Тое, што ён дасканалы гнуткі, потому што зноў-такі для экалагічнай мовы гнуткі это будзе як так адаптабельны, так? Але слова можа быць і так прачытана. Справядлівы, баіцца Богу, бяжыць зла. Вось. І вот тады вот на мінулы раз, калі мы гэта чыталі, мы тады акцэнтавалі ўвагу на тым, што вось вот з пункту гледжання, калі Шатан правярае з пункту гледжання Ёва, навошта ён так робіць, так? Вот ці задарма ён так робіць, ці ж не робіць ён таму так, таму што за гэта ён будзе якраз за сваю пабожнасць будзе мець усе жыццёвыя даброты. А тут увага пераключаецца. Увага пераключаецца. Ці Ёв, скажем, што тут матывацыя Ёва не ставіцца пад сумнеў. Матывацыя Ёва апынаюцца па-за фокусам. У фокусе ёсць вот гэтыя якасці Ёва, тая самая ягоная дасканаласць, справядлівасць, пабожнасць і дабрачыннасць, ці незлачыннасць, ці яны дапамогуць Ёву выжыць, калі ў яго ўсё адабрана. Ці застануцца яны пры ім, калі ў яго ўсё адабрана, ці застанецца Ёў сабою. Это вот это як бы пасыл Шатана. Ну і вот это і Бога пасыл, што Ёв не страціць сябе, Ёв захавае веру, захавае этой свае якасці, калі ў яго абраніцца жыццё. І вот ізноў-такі тады, вот бачыце, на чым фокус, што наколькі добра Бог это все спраектаваў. Ці яно трывалае, ці яно вытрывае выпрабаванне. І, значит, добры свет, вот калі добры свет Бог зрабіў, Шатан, можна сказаць, вот калі вот в этом пытанні заключаецца, ці добра Бог зрабіў свет. Добра ў тым выпадку, калі свет добры можа лічыцца. Добра ў тым выпадку, калі у ім ёсць все неабходнае для выжывання істотаў, якія жывуць. Калі свет падтрымлівае істоту, якімі жывуць, калі все істоты даюць раду ў гэтым свеце. Тады гэта все спраектавана добра, свет добры, все ў парадку. І вот Шатан ставіць пад сумнеў, ці чалавек дастаткова моцны, каб перажыць страту ўсяго, ўсяго самага дарагога. І закідае Богу, што ён гэтага не перажыве. А это значит, зноў-таки, вот за гэтым чытаем, што ты нядобра яго спраектаваў. Ён не перажыве. А Бог кажа, добра. І вот на гэтым, па сутнасці, вот это завязка. Ці добра Бог зрабіў свет, ці не добра Бог зрабіў свет. Ці добра гэты свет, ці не добра гэты свет. Ці дасць чалавек рады, ці не дасць чалавек рады ў гэтым свеце. Давайте паглядзім вот на сапраўды гэтыя, калі Бог сам гаворыць пра свой свет, вот это 39-41 раздзелы, пачытаем. Што Бог сам гаворыць пра свой свет? Там, дзе ён хваліцца сваімі істотамі, хваліцца всеми этими дикими жывёламі. Вот 39-м якраз пачынаецца пра диких жывёлаў. Ці ведаеш ты час, калі нараджаюць дзікія козы на скалах і не заўважыў роды казуль? І ці заўважыў роды казуль? Ці можаш разлічыць месяцы цяжарнасці іхнай? І ці ведаеш час родаў іхных? Яны згінаюцца, нараджаючы дзяцей сваіх, выкідваючы свае ношы. Дзеці іхныя убіраюцца ў сілу, растуць на полі, зыходзяць і не вяртаюцца да іх. Хто пусціў дзікага асла на волю? І хто развязаў повязю кулану? Як помню, стэп я прызначыў домам і саланчакі жытлішчам. Ён смяецца з гарадскога шматлюдства і не чуе крыкаў паганятага. На гарах шукае ежы сабе і ганяецца за ўсякую зляніну. Ці захоча аднарог служыць табе, і ці заначуе каля ясляў тваіх. Ці можаш вяроўкаю прывязаць
одналога до борозни, і ти буде він за тобою боронувати твоє поле. Ти сподіваєшся на його, тому що у його велика сила, і ти даси йому працю твою. Ти повіриш йому, що він насіння твоє вірне і складе на гумні. Вот досюль, покуль досюль дочитали, от перепинімося. Що ми тут побачили? Да? Ми побачили, от глядіть, одразу те дикі кози на скалах, яны цудоўна ведаюць, самі ведаюць все сваё, калі самі цяжараюць, самі нараджаюць. Ім не трэба ні чалавек, ні Бог, ім ніхто не трэба, яны самі даюць рады. Самі убіраюцца ў сілу. Вот дзікі асёл, да? Які вот жыве у сваёй экалагічнай нішы, саланчакі, які смяецца з гарадскога шматлюднага жыцця, у яго абсалютна тут сваё месца ў гэтым свеце, які па горах шукае сабе ежы і ганяецца за ўсялякую зелянінаю. Ён сам сваё робіць, да? Ці захоча аднарог служыць табе, і ты яму не патрэбны, я яму не патрэбны, ты яму не патрэбны, яму ніхто не патрэбны, ён абсалютна сам па сабе. Вот далей глядзіце, далей вот з 13-го верша. Там уже вот у тым вашым пригожым перакладзе расійскім. Страус, Так, про страуса почитайте. Страус, когда взволнован, машет своими крыльями, но взлететь он не может. Крылья его и перья не те, что у аиста. Страус откладывает яйца в песке, их песок согревает. Он забывает, что кто-нибудь может на них наступить, или их может разбить зверь. Страус детей бросает, будто они чужие. Если они умирают, страусу все равно, ведь его труд напрасен. Я не дал страусу мудрости, страус глуп. Я таким его сотворил, но когда он встает для бега, он смеется над лошадью и седаком, потому что страус быстрее любого коня. Вот это вот кавалок про страуса, глядите, які так само. Все слабости страуса расказаныя, так, павінны страус вельмі кепскія бацькі. Зусім гэтых бацькоўскіх інстынктаў у страуса няма. Яйка закапаў і пабег, але затое бяжыць, калі яму небяспека якая, он так бяжыць, што яго ніякі конь не дагоніць. Крыла ў яго аіставых няма, таго няма, сяго няма, але у яго ёсць тое, што дакладна яму трэба, і ён смяецца з таго коня, які будзе за ім гнацца, таму што ў ім моц, у ім сіла. І вот такая прыгажосць гэтага тэксту. Про коня тогда почитайте, что там. Ты ли его дал силу коню, ты ли украсил его шею гривой, ты ли заставляешь прыгать коня, как саранчу. Кони громко хрипят, и это пугает людей. Конь счастлив своей силой, он бьет по земле копытом и мчится битве навстречу. Конь смеется над страхом, он не бежит с поля битвы. Колчан звенит сбоку коня, копье и оружие всадника сверкает на солнце. Конь возбужден битвой, он летит над землей и не может стоять при звуке трубы. Конь ржет под звук трубы, он издалека чует битву и слышит крик и голоса вождей. Ну все, вот коня, от бойовий конь, так, який сам імкнеться у бойку, якого самого так само закладено це імкнення, ось змагання, сили, моці, перемоги. Ну так думаете, что не хочет? Ну, поводле этого. Мы же не будем с вами зараз разбирать, чего хочет страус, да, и чего хочет горный козел. Видите, что вот это, что знову-таки вот на чем акцент? На тем, что конь сам ведае, што ягонае, што не ягонае, што яму трэба, і з усёй сваёй, цалкам, з усёй сваёй натураю гэта кідаецца. Вот як той страус бяжыць з усёй сваёй эмоцыяй, смяецца з коня, а конь кідаецца вот у тое, што яму прызначана. Які падае голас на трубны гук, які вы гукаеце. Вы просто вот картину гэту сабе уявіце, вот што картина, якую Бог стварае. Калі оно все одно моцное супраць другого моцнага, все это вот энергия бурлить, да, вот в этом свете. Вот им вот про Коршуна.
Кириллов ястреба Мгм. научил Мгм. раскидывать крылья и лететь на юг. Ты ли сказал, орлот, Мгм. парить высоко в небе и видеть гнездо в горах. Орел живет на скале, она его крепость. Оттуда он себе высматривает пищу, он может видеть очень далеко, орлы собираются возле павших их птенцы пьют кровь. Мгм. Ну, все. Ну так, от тое самае, так? Зноў на сваім месцы, в сваёй экалагічнай нішы і зноў дасканалы, там, дзе ён ёсць, і яму там дасканала, яму там вельмі добра. Кожнаму з іх. Такі от, як бы мовіць, што хто Бог паўстае, як такі артыста, грайка, мастак з гэтым з вельмі добра развітую экалагічную свядомасцю. Все зроблена прыгожа, і сам Бог у захапленні ад таго, што атрымліваецца. От ён з радасцю, любоўю глядзіць на гэтую сваю всю істоту. Ну, і паказвае Йову, як менавіта все працуе без чьего-нибудь вмешательства, як все працуе самастойна. То есть все поставлено на свае рэйкі і все каціцца. І тады вот як бы у Йова. Там, давайте еще поглядим, как нам не пропустить это, что вельмі добрая рэч, калі ён вот у 40-м разделе, где ён рассказывае про 40-й, 41-й, про бегемота и левиатана. Да? Хто яны такія? Там, калі у нас книга Йова самая лепшая крыніца для наших ведаў про гэтых істотаў. Взгляни Йов на бегемота, я сотворил его как и тебя. Так, вот он это ест траву, как бы. От перш-наперш глядзіце, я стварыў яго, як і цябе. Бачыце, як все продумано, так? Вот, и тебе стварыў, і яго стварыў. И значит, вот, калі это У вот... меня переклад «я створил разом с тобой». Как? Не, это разом с тобой, в сенсе, это не часовый сенс. Тут нема часового сенсу. Уже сделано. Зрозуміло. Это як вас усіх разом, так? От? Усіх укупе, я усіх стварыў, так? Тут дзесьці вот у гэтых словах таксама ключ до разумення папярэдняга. Потому что там ён Йова не згадывае, он просто рассказывае про горнага козла, про страуса, про коня и про орла. Так? Вот рассказывае, як яны кожны на свае месцы існуюць, як яны функцыянуюць. Кажа, и вот бегемота возьмем. Это уже совсем іншая рэч. Бегемот это не існуючая істота. Это совсем не то, что по-расійску бегемотом называется. Это еврейское слово бегемот, якое позначае некага вот такого сухопутного монстра. Вот калі левиатан это морский монстр, бегемот это некий такая незразумелая животное. Ну почему? Болотистых мессин. Да. У рощах лотосов, у сховах тростнягу и у болотистых мессинах. Это место обитания бегемота. Да. Але не у моря. Не море. Они вот как раз это один на земле, один в море живут. И он каже, я его створю, як и тебе. Значит, вот все, что было сказано, значит, вот все, что было сказано про яны створеныя, як і ты. Значит, калі оно прикладабельно до их, и оно здесь прикладабельно и до тебе. Вот. Потиху ідзе вот до гэтай думки, потиху она вот тут высновывается. Ну, давайте глядеть, якія он. От 11-го верша. Вось сила его у стёгнах ягоных. Он крепок и силен, а мышцы на животе его сильны. Хвост его крепок, словно кедр, ноги его крепки. Кости его крепче бронзы, ноги его железные столбы. Он самое необыкновенное животное из тех, что сотворил я. Но То есть есть такое захопление, да? Да. Самое просто захопление. Вот это. Глядите, тешится. Ест он травы на холмах, где резвятся дикие звери. Он лежит под тенистым деревом, прячется в болотном тростнике, прячут его деревья в своей тени. Он живет под прибрежными ивами, когда река разорвется, он не убегает, он спокоен всегда, даже если на него потечет Иордан. Вот. Никто его не сможет ослепить и заманить его в ловушку.
О, Какой? бачыце, які ён. І вот таксама на чым акцэнт, так? Што ён сваё ведае, ён спакойны, хай там ніхто, яму не трэба Божая дапамога, і ён не дазволіць йогавай дапамогі, так? Ён не дазволіць сабе чалавечага ўмяшальніцтва і не патрабуе боскага ўмяшальніцтва. Самадастаткова дасканала. Далей это цэлая паэма пра Левіятана пачынаецца. Таксама вот самая лепшая паэма пра Левіятана, і ўвогуле звесткі пра Левіятана на всю Біблію. Это такая вогуле цікавая вельмі істота. Спрабую троху разабрацца, хто гэта. Ёсць это у гарыцкай літаратуры, в том Вааловом цикле, есть Лотан. Мы мяркуем, что это та самая истота. Лотан згадывается пару разов, згадывается як семиголовая пачвара. Там тиран о семиголовах літаральна. І ён у Вааловым цикле звязаны з ямом. Памятаеце, про яму мы уже казали? Ям, то есть что? Мора. Ям это море. То есть что головный ворог Ваала. Мора это разборем, докладнее навод, не просто ям Нагар. Мора рака. Ягоное полное имя. И вот коли про яго ідзе гаворка, вот той, хто разбурае свет, то Левіятан, Лотан згадываецца як такая так самая семиголовая пачвара, і на кожнай галаве яшчэ і корона. То есть он такі уладар. Як зрэшты саме ты ям Нагар, Мора рака. У яго нават Мора рака, у яго поўны тытул принц Мора, суддзя рака. Вот такі ён увогуле, такі он вельмі важны. І это той, каго, вот я про гэта згадвалі з вами недавно, той, каго Эль прызначае каралём богоў, уладаром свету. Это ж чаго зрэшты там, вот у гарыцкай літаратуры вся завязка з таго, што каралём свету робіцца той, хто нясе гэтаму свету разбурэнне. Той, кого боятся все боги, кто выходит в боскую раду, вся боская рада шалено боится этого яма. И ям потребує, каб боская рада выдала ему Ваала, бо Ваал самый нахабный з усіх. Ну і у выніку бойки паміж Ваалом і ямом Ваал перамагае, і таму ён дамагаецца права на кіраванне светом, і таму ў свеце там зноў гармонія, людзям добра жыць, і все на месцы робіцца. Але это ідзе ў змаганні з ямом Нагаром. У сувязі з ямом Нагаром ёсць вот гэта Лотан. Бо про морскую пачвару мы ведаем много з іншых тэкстаў, лінгвістычна. Это у нас адзіная прывязка, тому што Левіятан сустракаецца некалькі разоў у гебрайскай Бібліі. Менавіта з этой назвою Левіятан, якая этымалагічна звязаная з Лотанам. Але што бы гэта яшчэ значыла, у нас недастатковай інфармацыі. Мы не ведаем. Але тое, што вот гэтая некая персоніфікацыя мора, якая ёсць наймацнейшым увасабленнем. І увасабленнем сілы, увасабленнем, чаму яно увасабляе разбурэнне, таму што ў ім велізарная сіла найперш. То есть зноў-такі вот тут вавілонская гісторыя, мая ліж, якая мы таксама згадвалі, якая гаворыць пра стварэнне свету. Мая ліж, што значыць калюнверса. Там першапачатковыя дзве істоты, дзве вады. Такая салодкая прэсная вада, акіян прэснай вады Апсу, і акіян салонай вады, морской вады Тиамат. Вот это вот Тиамат. Это жаночий персонаж. Это не антропоморфны жаночий, а жаночага роду. Тиамат, в адрозненне ад Апсу. Апсу мужчынскі, Тиамат жаночий. Вот это вот Тиамат, гэты вот персонаж, ён, па сутнасці, ёсць таксама, ён заўсёды персоніфікуецца як цмок, як такія вот это, як Лотан, Левіятан, як некая морская пачвара. А тая, у каго вот найвялікшая моц свету,
і тая, з якой у канфлікт уваходзіць космічны герой. То есть вот у этой ситуации это, конечно, Мардук. Я не будем зараз затрымлівацца на Эномайліш, тому что это самастойная невялікая праца. Просто згадаем коротко, что отбываецца по сюжете. Все молодейшие боги, космічныя боги, якія нарадзіліся ад вот этих двух хаотычных бостваў Апсу і Тиамат, яны як это Апсу і Тиамат, яны як боги вечности, хаосу, это вода, яны спокойные, яны нерухомые. А гэтые, что понараджались, яны там вот валтузятся, бегают, яны начинают раздражнять Апсу. И Апсу выказывая думку, что яны не заминают спать, не могу спать они в день, они в ночь, что весь час они бегают. Вот. И может нам их того, когда от нас народились, так мы их и прикрыем весь это. А эта поговорка идет про вот космос-хаус, то есть про велизарные такие реалии. То есть все эти молодшие боги, и они по сути это и есть свет. Потому что яны потом это будут все это и земля, и небо, и знову-таки вода, только что уже вот иншего характера, вода и космичный элемент. И справедливость, и война, и любовь, и все, что хочется. Все, весь свет, космос. А хаос завсёды попередничает космосу, он больше за его, он вечный, и он может космос знищити. То есть космос завсёды існує вот в этом супротистоянии своим хаосу, з якого ён вийшов, і яким може бути спраглинутим. От як не бути спраглинутим, космос мусить щось робити. І от это і Апсу пропоновує, що воно вот оно нервує його, може його, як його лепше, як його більше не було. От. А Тиамат шкодує, що якби від нас народилися, якби наші діти, що ж ми їх будемо нищити, хай бігають, вже як бігають. І вот это всю эту історію, їхню говорку подслухав Эа, який якраз таки Бог води. І ён вырашыў такую прэвентыўную меру зрабіць. То есть, калі ну так вот ужо, калі ёсць пагроза нашаму існаванню ад іх, то ён робіць тое, што адмаўляецца зрабіць Тиамат. Ён просто забівае Апсу. Это вот Эа. І зрэшты Эа сам займае ягоны пасад і сам робіцца вот этим богом салодкай вады, прэснай, жыццядайнай. Але Эа разумее, што может быть беда того, что он забил Апсу. И вот дзеля того, как супрацьстаяць магчымай пагрозе ад Тиамат, он нараджае Мардука. Специально. Мардук это дитя Эа, але Мардук он таки он суперистот, он супербог, потому что у яго ён чатырохкротна пераўзыходзіць усіх богов. У яго 4 твары, у яго 4 пары вачэй, 4 пары вушэй, ён 4 разы больш прыгожы, 4 разы больш моцны, 4 разы больш мудры, он такі просто вот выдатны. І ён яго вядзе да вярхоўнага бога, да бога неба, да Ану. Ану яго благословляе, і вот тады якраз Тиамат пачынае паціху збіраць свое, и вот тут вот эта вся лутановая, вот эта ямовая история проиграется. Яна збирае, стварае сабе войска, как все ж таки покарать вот этот богов за забойство Апсу. И там это, конечно, вельмі цікавий текст, вельмі цікавий у деталях, як воно все проявляється, но ми деталі пропустимо, просто згадаємо саму ситуацію. І на Божській раді Мардук виходить як такий герой богов, і він готовий змагатися з Тиамат, тому що боги всі розуміють, що це нереально, це неможливо з нею змагатися, а він готовий з нею змагатися при умові, що він стане їх королем, що він буде абсолютним монархом у серед богов. Вот, на что боги с радостью сгоджаются, будь ты хоть там монархом, хоть перемонархом, иди змагайся. И Мардук змагається з Тиамат, перемагає її у бойці, забиває її. І тоді уже вот з этого тела Тиамат, коли он сузирає это забитое тело этого гигантского монстра, и он створяет из этого тела сусед. Все не разделяя на две части, з одной частки робить небо, з другой робить землю, и утилизуя там все, что у нее есть, и вочи, там, и шубу з рота, и гриву, и луску, все утилизуя, створаючи там
и зорки, там, и реки, и озера, и горы, ну, все, що можна. Тобто він створює світ з її. Так само, такий класичний вельми образ світу, який створений, які реальні матеріальні структури світу створені з хаосу, з завіта хаосу. Ну і заодно там потім і чоловіка створює, але це вже інша історія, нас чоловік тут туди факту не створює. Где про это почитать? Где хочете. История не спрашивала. Где хочете, потому что это как бы сам текст так само можете знайти. Это ось есть два текста, які самые відомі месопотамські тексти, это Гильгамеш и Еномаэлиш. Вот. И Гильгамеш он больше, и такие, они абсолютно різні тексти, але це тексти, які по сутності були, ну, по великим рахунку, це тексти, які були моделями для інших культур, для створення своїх сюжетів. Потому что концепции те самые, але вот месопотамские, они были всем відомі, они всеми брались за основу. И коли мы что-то там не находим там полного набору, полной схемы, то она мається на увазі, потому что она прописана в этом месопотамских текстах. Вот. И Еномаэлиш это абсолютно показальный такий классичный текст, причем справді він вельми пригожий в деталях. Але от коли ви пам'ятаєте, ви все це бачили, браму Іштар Вавилонскую, так? Яка от на синій поліхромній кафлі, велизарной, там где 3 живёлы весь час повторяются. Лев, бык и цмок. Весь час. Вот там 3 живёлы. И лев это якраз живёла Іштар, а цмок это живёла Мардука, потому что Мардук переможца цмока. И Мардук, у его иконографии вельми часто виявляється, он стоїть просто на цмаку, який там от під ним ходить, ті лежить, ті повзає. Бо ён переможца Тиамат, и он стваральник сусвету. И вот это, по сутности, это та самая, вот это той самый образ. Вот это вот вавилонская Тиамат, якая потім от у заходньо-семітському варіанті, это уже это не жаночий персонаж, а мужчинский персонаж, вот Лутан, Левиатан. Но это вот той самый персонаж, то есть это той самый некий, значит, вы повинны себе уявлять, что это не просто там вот морский цмок, який там десь у морі купається, а що вот это вот сапрати, вот это вся некая невероятная сила докосмичная, якая вот такая большая за космичную, могутная сила. И она вот у библейских текстах, вот мы зараз глянем, як, она вот по-розному Левиатан гучить, і гучить і негативно, і позитивно, тому що він може бути розгледжено в залежності від ситуації, негативно і позитивно. Ті як погроза, ті як зло, ті от наоборот, як от така от моць велизарна, якою Бог захопляється, от як ми так у 104-му псальмі, наприклад. Ось. І от що важливо вельми тут, вот у Йова, що Левиатан – це одно со створенням. То есть Бог говорит, что вот он там рассказывает, что ну, таки вот як и бегемот и Левиатан, это ягоные улюбленцы, это ягоные детище. Вот про бегемота мы так много не ведали, как про Левиатана, потому что вот это по сутности голодная храница про бегемота, вот это князя Йова. А про Левиатана мы просто вот за Левиатаном тягнется вот весь этот близкоусходний шлейф, это мы разумеем, что это может быть. Вот давайте мы про Левиатана просто в інших текстах поглядим. До речі, от у того ж Йова, поглядите, Левиатан згадується, вот ми вже сьогодні прочитали його, 3.8. Вот там, где коли Йов починає лементувати на життя, вот ще раз прочитайте, це 8 розділ, там, де він згадує Левиатана. Ну, я так розумію, що наприкінці розмови про Левиатана то і симляється з Богом. Нет, с силою своей. Это сила, это он не отоесамляется с Богом нигде, але сила у им перевзыходит силу всего остального, что існує. И это, а так как это Бог эту силу ему дает, так как это божское створение, вот в одрозине, скажем, от этой месопотамской истории, это сапраўды божское створение, как и все остальные, то это вельми много говорится про Бога. Так? Вот давайте 3.8, кто нашел худенько. Колдуны всегда хотят Левиафана разбудить. Колдуны всегда хотят Левиафана разбудить. Ну тут такий вот это специфічний переклад. Так? А вот, Хай поклянуть її клятві дня,
Здольные разбудить Левиафана. Ось, тут клятьби дня, а їх просто, от, бачите, у колдунов записали, так, туди. Але те, хто заклинає у день, але у будь-якому випадку здольне розбудити Левіатана. Левіатан повинен спати, так? Знову таки, все з тих самих причин. Це у Йова. От ми поглядимо эту поему про Левиатана. Псальм, давайте в псальмах поглядим, что у нас у Левиатана есть. 74:14. Вот я тут напишу, так? 74:14. Ну, пам'ятаєте, на один отримається, коли у вас септуагінська, це російська система. 102:26. Ну, Исайя 27 так само треба. Исайя 27, один остается. Давайте псальмы вот поглядим. Ты Да. разбил голову Левиафана и отдал его в пищу людям. Я ще раз, от початку, виразно. Угу. Ты разбил голову Вот. Левиафана и отдал его в пищу людям, обитателям безводных мест. Ось, разбил голову Левиатана, уже разумеем, что это значит, так? Разбил, переможца Левиатана, это верный великий герой, это вот такая месопотамская традиция заховывается. То есть Левиатан, у якого разбитая голова, это скорона Левиатана, это вот подкресливая велич того, кто это зробил. Давайте тогда вот это 102:26 и это не 102, это 104. 104, 26. Это значит, у вас будет 103. Там якраз зовсім інший поворот. Коли глядачі, які у вас переклади, от всі поглядіться, от 104:26. Там плавают корабли, там Так. этот Левиафан, которого ты сотворил, играть в нем. Іграти в ньому. Море великое. Ще, там якби, там два варіанти перекладу. Там ходят корабли, и Левиафана ты создал, чтобы он играл там. Щоб он играл там, поглядите белорусский переклад. Ну, те саме варіації. Наприклад, як от у наційному перекладі, що Левіатана у кита перетворив, невідомо чому. От кораблі плавають в і кита гробисти там, якого ти створив на потеху собі. Не как Левиатан тешился у моря, гулявся у моря, а ты сам, Бог, гуляешься с Там Левиатаном. плавают корабли, там гэты Левиафан, якого ты створил гулять у ним. Гулять с ним. Ну тут докладно таки самое. Вот. А у кого Станкевич? Там то самое. Ага. Что там? То самое. Гулять у Ил? Гулять С Ил. у им. Угу. Ясно. Ну, я пыталась это у отца Александра Нетсона, чому ви переклали Левіатана як кита. Я кажу, тому що людям не зрозуміло. Я кажу, так нужно хоча б смака, а он страшний. Что он вирішив змягчити ситуацію і перетворити Левіатана в огромністого кита. Вот, а ці переклади, коли ти створив на потеху собі, і він дає зовсім новий розворот. Да? Але от у гэтым боку, у 104-м псальмі, от чим ён цікавий, що тут Левіатан гэта як, ну, тое, чим Бог захопляється. От там, де от скришив голову Левіатану, це зовсім інша історія. Да? Давайте от Ісаю так само поглядим. Ну от, там, до речі, вся компанія от у гэтым верші Ісаєвим його постійно згадують, тому що там вона вся просто. Вот это 27 розділ, перший вірш. Так,
Яго дня Господь покарає мечом своїм тяжким і великим і моцним Левіафана, змія, який просто біжить, і Левіафана, змія, який звивається і заб'є почвару морську. И заб'є почвару морську ще заодно, так? Там почвара морська, це так само конкретна річ, що 2 рази Левіатана, і такого Левіатана покарає Бог. Так? І того, який біжить, і того, який звівається. До речі, ось біжить і звівається, бо так само таку ж ситуацію у хітицьких текстах маємо, де але там він називається там Ілуянка. Скон кончаток С, ці що Ілуянкаш, ці Ілуянкас. Так. Так само його етимологізуємо це слово там, і індоєвропейськими, і семітськими коренями. Але це так само от, великий смог, великий змій. І там 2 історії про його на одній табличці. І в одній історії він у нори живе, десь у земляної нори. Его там Инара, выманивая, ладит специально пир у себя, беседу такую в своем палаце, где там алкоголя расставляя вельми много, и выманивая с норы этого Илуянку, как он пошел его пил, и он приходит, напивается, наедается, и вот и лежит пьяный, тогда уже великий герой, как раз вот Бог-Ромауник, где якого вся история рассказывается, уже як справжній герой вибігає, зв'язує його віровками. Не зв'язує віровками там же чоловік, якого Інара знов таки наняла, а то його вже забиває, головний герой. Так? Ну там знову нас це не тичиться, яким чином відбувається, але він з нори виходить. І він напився так, що не мог повернутися у свою нору. Нора підкреслюється, земляний. От як це перший Левіатан, якого от зараз Ісая згадує. А другая история, он у моря живе. Він живе у морі, і там знову таки вельми такий мудроєлістий план, як його перемогти, вельми складаний. Аж там доводиться Богу Громовнику народити сина з тим, як він побрався з дочкою бідного чоловіка. Там такі складані соціальності, як потім не побралися з дочкою Гацмака, але він морський. От. І от це те, що він може бути морським, звичайно морська почвара, але це часом повстає як не морська, бо це просто от вся ця хаотична емоція світу. От. А що про його розказує Бог у Йова? Вот, ну, давайте в фильме коротенько почитаем, потому что это такая пригожость, которую просто больше нигде не знойдется. Вот он починається, это Левиафановая поэма, 40 раздел, 20 верш. Ну, давайте. По-белорусски, пожалуйста. Давайте. Ты можешь ты... А давайте мы Чернявского послухаем. Что у Чернявского? Горы приносят ему єшу, усі звери дикі там гуляють. І він спить у рощах лотосу у сходу. Не про Бегемота, про Левиатана, от 20-го верша. От 20-го? 20-го. У меня 25-го. Не, от 20-го. Я читаю с 20-го. С 40-й 25-й. «Ти можешь ты, Левиатана, вытягнуть крючком». Вот из 25. Вот отсюда начинаем. «Вытягнуть крючком и веровкою, ти скопишь его за язык. Ти укладешь ты трясину у его ноздрей, або ти проколешь скивицу его». Там говорка, ти кладеш колца у ноздри. Ці можна вот його взяти, вот як бикам вставляли ті колці в ноздрі, тоді водили тих волов, биков могутних. Або ти проколешь скивицу его терниною. Ти буде он дуже просить тебе, або говорить до тебе ласкаво. Ты заключить он с тобою заповед, и ты возьмешь его на вечную службу. Но это я бы до человека. Так. Ти можеш ти бути владаром йому, вот это все, коли коротко.
Ці погуляєш ти з ним, як з пушкою, або прив'яжеш його до своїх дочок, Угу. як собаку. Угу. Ці Ну, ми ж заглядять, бачили, як що Бог бавиться з ним, так, от у інших текстах. А от ці можеш ти з ним бавитися, га? ці заглядяться на його сябри, ці поділять його купці. Угу. Ці проб'єш ти скуру його стрілами, а голову його рибацькою островою. Угу. Ці Ага. можеш ти його забити, от як Бог скришиває голову Левіатана. Угу. Поклади на його свою руку і пам'ятай про битву, і більш не будеш. Угу. Угу. Вот, ну уже 41. Так, так, далі, звісно. Вот же надея его, подмани его, и он сгине от одного выгляду его. Тут одного добавлено. Угу. Ну, давайте далі. Нема таких смелых, как потревожить его, да кто тогда может устоять перед обличием моим. Угу. То есть до себе. Так, але попереді, от третій вірш тлумачить, так, хто? Хто приступився до його і застався цілим? Ну хто ж під усім небом? Угу. Не буду му... От варіантний переклад. Хто опередив мені, щоб я давав йому, під усім небом усю мою. Бачите, тут зовсім різні сенси отримлюються, так? Ці, хто ж попереди мене може йому дати, тому що я йому тільки даю, так? І все моє. І у вашому варіанті, хто ж під усім небом, у Бога може щось цим зробити. Тобто я там не при чим. Ну, там можно, видите, что вот пропустить эту участку вот от 10-го верша, вот где вот. Як чхне ён, святло блісне, Вот. облучив його, як повіки зорниці. Спасши його виходить полум'я, битцем іскри огню вилітають. З ноздру його виходить дим, як з горшка нагретого і кипячого. Угу. Дихання його розпалює вуглі, і спасши його виходить полум'я. Угу. У шиї його завсюди сила, і перед обличчям його крочить тривога. М'ясисті члени його зв'язані поміж собою, стиснуті яни не здригануться. Серце його засверділо, як камінь, і стало твердим, як ніжній камінь млиновий. Угу. Коли ён устає, дрижать осілки, поворачиваются назад со страху. Кто кинется на его, меч его не утаит. Ані діда, ані стрела, ані панцирь. Бо железо лічить ён за солому, а меч за гнилое древо. Угу. Не полохая его стрелок, у сухую стеблину перетворилися для його пущенные камені. Довбне йому, як солома, і сміється ён з посвісту шаблі. Подим гострої зломки, і ён ніби гусеничний інструмент для отыскания болота. Ага. Что за переклад? Ну, там вот это з этого гусеничного инструмента как раз я рабочий з этого перекладу. Ён глибиню Поглядите, у кого есть же варианты. А какое это? Ну, отдельное орудие. 22. 41-22. Под ним острые камни, и он на острых камнях лежит. Ну, значит, як обошли складаний варіант, складане місце. Угу. Ён глибиню вод кипятить, як котел, і море перетворяє у горшок намащенням. Горшок мазі мора робиться, бо він кипятить воду. За собой покидая светлую стежку, и бездень будет здаваться сивизною. Ага. Нема на землі сили, яка приравнялася до його, і он створений безстрашним. І он глядить на все високе без страху, і он сам володар над усіми синами пихливості. Угу. Ну, бачили, так, яка це суперістота? І от як і при Бегемота було тоді сказано, що нема на землі подобного йому. Про Левіатана нема на землі подобного йому. А про кого ще було сказано нема на землі подобного йому? Про Йова. Ось у чому реч. Ну, третій раз ми бачимо, що Бог каже, що нема на землі подобного йому. І що це значить?
І это вот якраз, калі вот у Йова будзе закономернае пытанне, што вот пасля гэтай прамовы, так? Йов уже якраз вот Йов змаўкае, так? Йов прызнае, што вот верыць, што Божий, але што яго пераконвае. То есть он можа сказаць, ну добра, вот што ты сапраўды уладкаваў свет усіх жывёлаў найлепшым чынам, усім даў самае лепшае, што мог даць, а мне што ты даў? І вот тут якраз вот у гэтых словах ёсць і адказ. Таму што тое, што Бог даў Йову, это якраз таки оно не паўтараецца, таму што яно паўтарае вербальна, што было сказано про Йова у празаічным тэксце, в першым раздзеле. Таму што Бог кажа, няма на зямлі падобнага яму. Ну, давайте вот вернемся, просто вот, как нам сейчас не згадваць, першы раздзел. Вяртаемся. І поглядзіце. 8 раздел, 8 верш, давайте, читаем. И сказал Господь сатане: «Звернув ти увагу свою на раба майку Йова, бо нема такого, як Йов на землі. Чоловік беззаганний, справедливий, богобоязний и утечный от зла». Вот это вот все, вот бачите, что вот мы эти 4 характеристики мы уже згадываем который раз, які її тлумачать всякі. От это, пам'ятаємо, это різні тексти, різного часу, різного авторства, але зв'язані в один текст тим, хто писав ту поему. Тобто той, хто писав поему, він це все поставив на своє місце. Так? І от у поемі, коли ми бачимо про Бегемота Левіатана, нема подобного йому на землі, нема такого йому на землі. Бо гэта мы уже чули про Йова. І бачите, там вот не скидається, там нема подобного йому чоловіка. Просто вот такої істоти нема. Бо гэта вот это ёсць досконала, самая досконалая істота. Это самая такая вот, это характеристика повного захоплення. Нема подобного йому. І ось як що тоді Йов після вот этих всіх історій про жывёлаў диких і монстрових, а Йов там само. Ён у тым самым шэрагу, няма падобнага яму на зямлі, бо ён вельмі каротка, эканомнымі моўнымі сродкамі расказана, што ён А, Б, С і Д. Йов вось такі. Йов досконалы, Йов справедливый, Йов боится Бога и бежит зла. Ось. И вот тады, что ты дал мне вот на отказ, пытание Йова, вот, им что дал, все рассказал мне что. А это вот там все рассказано, что Бог дал Йову. Как раз гэтай рэчы. Вот тады, то есть, по сутнасці, гэта тое, што трэба Йову, як сацыяльная істоціка, перажыць усе свае сацыяльныя катаклізмы. Ну, вот. Йов сам рассказывая, давайте мы снова вот эту промову Йова вернемся, 29 и 30 разделы. Йов рассказывая, 31, да? Йов рассказывая, як все было добре, як было його життя уладкаване, що йому було дадено, так? І потім говорить, що з гэтага сталося. Вот давайте вот на это поглядим, то есть вот что вот коли это с жывёлами такая история, с Йовом такая история. Вот давайте 29 читать. Так, там невеликий раздел весь. И говорил далее Йов слово свое и сказал: «О, коли б я был, як у ранейшие месяцы, як у тыя дни, коли Бог ослонял меня, коли святильня ягоная святила над головою моей, и я при святле ягоном ходил у темры, як был я у дни молодости моей, коли ласка Божия была над наметом моим, коли я шел всевладный был со мною, и дети мои вокруг меня, коли шляхи мои обмывались молоком, и скала криничила мне ручаї. Бачите, як він уявляє своє ідеальне життя, яке його було, що шляхи обмивалися молоком і скала алеєм точилася дзеля його. Що тут вот сапраўды по яркости, в образу, по пригожості, як з тим Левіатаном. Так?
Калі я выходзіў да брамы горада і на плошчы ставіў седлішча сваё, хлопцы, убачыўшы мяне, хаваліся, а стары уставалі і стаялі. Князі устрымліваліся ад прамовы і пальцы клалі на вусны свае. Голас знакамітых змаўкаў, змаўкаў, і язык у іх прыліпаў да паднябення іхнага. Вока, якое чула мяне, улешчвала мяне, вока, якое бачыла, хваліла мяне. Бо я И вот тут он рассказывает, какая была пашана ему выказанная, так, что его все молчали перед ним, потому что так его шановали. Вот чему он у браму выходит, это вы можете себе уявить, что это близкоусходний город, брама это как раз это великая вельми простора. Под брамою там все отбывается, и суды судятся под брамою, и присуды выносятся, и могут и надлевые некие сделки робиться под браму. То есть брама это такое центральное место, где отбываются некие речи в городе. Вот. И вот он рассказывая, как его шановали, а далее он рассказывает, чему, який он сам был. Вот как раз вот, что с ним было. Бо я рятував похутника, який іншив, і сироту бездопоможного. До прославлення того, хто гинув, приходило до мене, і серце удови, і серцю вдови приносив я радість. Я опранувся у правду, і суд мой опранав мене, як мантія і турбан. Я був очима слепому і ногами кульгавому. Батьком був я убогим і тяжбину, якою я не ведав, розбирав уважливо. Пришив я з беззаконному скивиці, і з зубов ягоних виривав крадене. І казав я, в гнезде моим сканаю, идем моим сканаю, идем моим будем много, як тоску. Корень мой открытый в воде, и роса ночуя на ветці моим. Слава моя не старится, лук мой моцный в руце моей. Уважали меня и чакали, и молчали при ради моей. После слов моих уже не разважали. Мова моя капала на них. Чакали меня, як дождю позднему, позбавляли устные. Разъявляли. Як дождю позднему разъявляли в устны свои, как напиться. Бывало, усмехнуся им, яны не верят, и светла твару моего яны не сброчивали. Я назначил шляхи им, и сидел на чоле, и жил як цар у коле воїв, як сутешник заплаканих. Бачите, такий подвойний образ. Вот это той, хто сутешить усіх, кому кепсько, доглядає усіх, кому тяжко, приносить справедливість і кришить скіліці. Да? Вот як знов таки это боский образ. Так, вот як Бог на землі. Як такі, так, гэта менавіта вот такі, як паралель, як Бог у сусвеце, так і у грамадстве. Ён робіць тое самае, што робіць. То есть такі вельмі моцны образ. Вот ён яго усведамляе, гэты свой образ, вот як яно было. То есть это калі па тое, што Бог яму даў. Вот. Ён вось такі, насамрэч. Што з ім адбылося, это можна весь 30-й не глядзець, можна толькі вот до 16-го. А сёння смяюцца з мяне і малодшыя за мяне гадамі. Тыя, чыіх бацькоў я не згадзіўся пасадзіць разам з сабакамі статкаў маіх. Так, смяюцца з яго. То есть самыя такія адкіды. І сіла рук іхных навошта мне, над імі ўжо прайшоў час. Беднасцю і голадам змораныя яны уцякаюць у стэп бязводны, змрочныя апусцелы, скубу зелянел. Он расказвае, якія гэта негодныя людзі. І вот гэтыя людзі цяпер, я зрабіўся цяпер іхнай песняю і ежаю іхнай гутаркі. Значит, што яны мяне абгаворваюць, так? Яны грэбуюць мною, аддаляюцца ад мяне і не перастаюць пляваць перад абліччам маім. Як што ён развязаў повод мой і пабіў мяне, дык яны скінулі з сябе кілзы перад абліччам маім. З правага боку ўстае гэты вылюдак, збівае мяне з ног,
кіруе свае пагібельныя шляхі да мяне, а маю сцежку сапсавалі. Усе паспелі зрабіць дзеля маёй пагібелі, не маючы памочніка. Яны прыйшлі да мяне, як праз шырокую праломніну, з шумам кінуліся на мяне. Жахи памкнуліся на мяне, як ветер развеялася веліч моя, і шчасце маё адляцела як облака. Вот оно што здарылася. Вот это Кёў гаворыць, так само яго на эмоцыі адчуваць, так? Это снова, вот уже тут мы чуем, это не плач, не стоган, это абурэнне, это гнев, это злость. І Йоў далей, вот ён адказвае ўсім сябрам, он збівае атакі кожнага свайго сябра па чарзе. Ён вот, абураецца на сваіх гэтых суграмадзянаў, ён гатовы судзіцца з Богом. Вот чым ён, вот, што ў яго, што ў ім, якая ў ім это ёсць моц, чым ён можа гэта все адбіваць этой атакі. Вот за што ён трываецца? Вот он, па сутнасці, трываецца толькі вот за сваю, за тое, які ён ёсць, па сутнасці, так? Ягоная цельнасць, ягоны характар, ягоная упэўненасць у сабе, так? Вот адзінае, што ў яго ёсць, это па сутнасці тое, што ў яго і ёсць. Вот зразумела гэта? Вот это вельмі, вот такі, мусіць, таксама это ключавы момант для вот гэтага прачытання, так? Што тое, што ў Йова ёсць, это менавіта тая ягоная сутнасць, якую Бог апісаў у пралогу 4 гэтымі характарыстыкамі, і якая вот Йовам расказваецца падрабязна, але па сутнасці тое самае. Ягоная справядлівасць, ягоная вера, ягоная вернасць, ягонае уцяканне зла. Вот дакладна вот все, што было сказано, это тое, чым ён працягвае адстойваць сваю праўду. Да? Вот. І кульмінацыя вот ягонай змагарнасці это вот у 31 раздзеле настае. Вот, где он вот, там уже вот, давайте хотя бы. А вас можно питать? Ага, конечно. Вера во что? Тут вера во что? Тут худшая верность. Коли уже нема надеи, хочу померти, нема надеи, нема будучи, якая верность? Во что вера? Вот мы же как раз в этой спробуем разобраться, что он верит. Вот згадайте, что мы минулый раз сказали, там, где застаецца вот, акцент этой веры у тым, што Бог даў, Бог взял. Бог ад Бога браў добрае, чаму нам ад Бога не браць кепскае. Да? Вот. І там у яго апора ў Богу у тым тэксце. У гэтым тэксце, у паэтычным тэксце, апора ў сабе. У тым, што вот глядзіце, што вот ён сапраўды, то, што здесь здарылася, яно вот, немагчымае. Лепш было не радзіцца на свет. І калі яму спрабуюць патлумачыць, што сапраўды можа вот, ты вот штосьці нарабіў, што ты заслужыў на гэта, а ён ведае, што ён не заслужыў. Ён ведае, што ён справядлівы, пабожны, дасканалы і незлачынны. І вот тое, што ён вот эту збірае сябе менавіта вот у гэтых кавалках. І ён гаворыць, што все вы, абсалютна вы все людзі, сябры і Бог, не маеце рацыі, што я чымсьці мог на гэта заслужыць. Я такі, які я ёсць. Я абсалютна справядлівы. Вот давайте 31 раздзел пачытаем, тому што ён там вельмі выразна гаворыць, што калі б гэта было, калі б я нарабіў чаго-небудзь, так? Вот ён пералічае все зло, якога ён мог бы зрабіць. І вот калі б ён хоць што-небудзь без гэтага зрабіў, ён з задавальненнем прыняў пакаранне. Все на месцы. Але я нічога гэтага не рабіў. Паглядзіце, як трансфармуецца ягоная вот дэпрэсія, няшчаснасць трансфармуецца ў злосць, якая ўжо ёсць у параўнанні з дэпрэсіяй абсалютна такім жыццесцвярджальнай сілаю. Давайте просто паглядзім. Таксама там хаця бы кавалкі. Вот мы калісьці з вами казалі, шукаць будем читать 30, калісьці памятаеце, мы колькі гадоў таму, калі мы казалі пра егіпецкія касмаганічныя сістэмы,
Мы згадували славутая египетская книга памёрлых, яка повпливала на єврейську Біблію. Ми це бачили, ці так званий там по нашому поділі 125 розділ книги памёрлых, де памёрлый з'являється уже у палац богов, да, Осириса. І спочатку йому зважується серце, кладеться на одну шалю перо Магат, богині правди, Тевоклі перо правди, а на другу його не серце. І от коли серце не переважує пера правди, то його тоді проводять уже вот у зал двох правд. І от у залі, коли він вже стоїть перед Осирисом і Великою Еніадою, 42 богами, і він обіцяє, от спочатку вітає усіх, обіцяє, що я веду тебе удар правди, веду там твоє ім'я і ім'я 42 богов. І тоді він говорить, що про себе. Я не крав, я не чужоложив, я не подкладав ваги на шалі, я не відбирав молока від вусного дитяті, я не спиняв води в її пару. І він перелічає там в різних версіях там до 25 різних злочинств, які я не робив. Які от потім ми бачимо, як вони проіграються у єврейській Біблії, як не я не робив, а ти роби або не роби. 10 абсолютно по-іншому, вельми виразно структурованих речей, так само просто не будемо зачіпати з вами іншим разом. Але от гэтая традиція, вона адмоўнага вызнання, она дзесьці вот тут прокручивается в 31 розділі, дзе ён пералічае розныя злачынствы, і ён нічога з гэтага не рабіў. Ён гэта цудоўна ведае. Значыць, ён зноў у гэтай вот вялікай этой блізкаўсходняй традыцыі, ён беззаганны. Ён варты от самага лепшага, таму што ён все рабіў дасканала, все рабіў заўсёды правільна. Ніводнага з магчымых кепскіх дзеяў, это все яго не тычыцца. І гэта таксама тое, што вот калі ён гэта прагаворвае, вот это вот на ваше пытанне, што дае яму веру, гэта і дае яму веру. Што ён ва ўсім быў правільны. Ён ва ўсім рабіў так, як трэба. Нідзе не рабіў нічога кепскага. Значыць, все, што ён рабіў, все было толькі наилепшей якости. Ну, давайте, ладно, прочитаем сами, пропустим. Але вот что з гэтага все вынікае? То есть гэта па сутнасці, зноў-такі, вот, вяртаемся ў эту экалагічную канцэпцыю, доказ, як бы, вот, яркі, выразны, то, што ён прамаўляе, вот эту сваю клятву, який він добрий. Він стверджає босский дизайн. Він каже, що дизайн був добрий. Все було задумано добре, і я все робив добре. От. І от коли в 3 розділі він ридає, так, і готовий померти, то тепер він готовий судитися з Богом. І те, що він готовий судитися з Богом, це так само свідчення його непобожності. Это вот то, что вот вельмі многие звертали увагу на эту, на самую цікавую, такую, самое яркое, что людей чапляе рэч у князя Йова, то, что калі б Йов не пачаў лямантаваць да Бога, как ён не пачаў судзіцца з Богом, то ён бы ніколі не пачуў нейкія вот такія фантастычныя аб'яўленні, якія Бог яму зрабіў. Бог прамаўляў да Йова з тае прычыны, што Йов прамаўляў да яго, што Йов кінуў да яго всю вот, весь свой боль, всю свою крыўду, все свое неразуменне кинул, як на суде у твар Богу, і ён пачуў адказ. Каб ён гэтага не зрабіў, зноў-такі, ён гэтага адказу не пачуў. Ён бы не пачуў адказу пра тое, як гэта святлооткаванне, якое самого ягонае месца ў ім. І вот гэтая ягоная пабожнасць, яна ўбудаваная ў яго зноў-такі гэтым дызайнам. То, што ён да Бога же і звяртаецца, це знову сведчанне, яркі паказчык таго, як ён пабудаваны. І вот глядзіце, вот, дзе вот, мы там про гэты попел глядзелі, вот, давайте паглядзім, як он падымаецца, 30 раздзел 19 верш і 42 6.
вот у 30-м, там, где он да, на эти социальные несчастья свои скардится, Кинул он меня у болота, и ставший я подобный до пылу и попелу. до пилу і попілу, так? Йон кинув мене, це йон наракає. 42-й, 6. Для того я сам себя обвиновачиваю и отбываю попуту у пыли и попеле. Вот глядите, отбываю попуту у пилі і попілі, у сьомих і каюся у пилі і попілі. У вас що вот у вас у вашому поетичному перекладі? Що? Не стыдно за себя, Господь. Я очень сожалею. Сижу в пыли и в пепле, но обещаю изменить и жизнь, и сердце. Глядите, бачите, вот зовсім отворотний сенс, тому що яно по сутності где-то вот там по-єврейську, але фарве афер. Воно, звісно, гучить вельми пригожа. Там самі це, я вот так вот напишу, как было зрозуміло. Это вот тут у 46 розділі, а от це предословник, я зараз транслітерую, тільки звертайте увагу на ці речі. А от це пам'ять, по сутності. І от тут ось афар, я підкреслюю, тому що воно у слабой позиції, і тут вот уже вот такое афер. Это слово афар и афер, тут только меняется перший, айн меняется на альф. А так это афар, афер. И вот оно так пригоже звучить, оно звучить так, вот, як така дуплетка, ось яких всі мови будуються, калідники, як ви сказали про свою голову. Це от ми недавно щось так само эту дуплетку згадували, зараз не пам'ятаю якою. Вот это вот пил и потово. Вот это слово афар, оно уживается у этой истории про сад роду 2-3, коли от ти, мені ніколи не відомо, як його перекладати. Ти пил і пил вірність, коли ти створена з пилу, і потім про змея, що ти будеш їсти, ти пил усі дні життя свого, а ти єсть пил на чоловіка, і от коли ми тим пилом зв'язуємо чоловіка зі змеєм. Але тут вот оно те ж саме слово. Але это пил у сенсі верхняя, это рыхлая частка земли, глебы. Пыль под ногами. Ну, это не той пыл, что вот там, что можно пылесосом там собрать, да, там, где чем-нибудь. И вот тут это пыл и попел, вот, внутрь верхний. И вот это аллофар ВФР, вот то, что мы тут вот прочитали в этих белорусских перекладах, але вони будуть і російські, і синодальні, звичайні переклади. Подивіться, що у Сьомухи, до речі, от як Сьомуха перекладає. Не Сьомуха, це Станкевич. Ну, вот это же самый вірш. 42.6. Затим я бриджуся собою, каюся у пилі і попілі. Каюся у пилі і попілі. Виракаюся у пилі і попілі. І вот там вот було по-російську вельми шкода. Оно може бути прочитане «выракаюся и каюся того, что я вот в 31 разделе, что я сидел у пилі і попілі». То есть всем меньше сенс. Не то, что я вот теперь в данный момент перед тобою у пилі і попілі качаюсь, а я вот там сидел у пилі і попілі, вот теперь я готова выракаюсь. Алапар? Так. Алапар, лапар. Афар. Это, Алафар? это П у слабой позиции читается Ф. Алафар? Я же, бачите, их подкресливаю. Я не понял. Алафар, вафер, вафер. Звучит. Оно эфер на вас будет. Эфер. Эфер. Так, оно, дайте коллегу вокализовать, конечно, это вот так вот. Алафар. Эфер. Так, будет лепше. Алафар, эфер. І у кожному випадку його, бачите, от що по сутності, що робить, він на попелу піднімається. Такі нам якраз Он
в первой части 30:22 говорит о том, что это ты меня не свергнул, а в 46:2 он уже признает, что он на самом деле есть. Тут сапраўды гэта складаны тэкст, складаны лінгвістычна ў гэтых кавалах. І от яго якраз яго прапаноўваюць цяпер разумець, што ён выракаецца і каецца са свайго знаходжання ў пылі і попеле. Ён уже больш не там. Ён больш не ў пылі і попеле, ён больш не хоча там быць. Ад яго адмаўляецца. І вот паглядзіце адразу 7 і 8 вершы прачытайце. Вот мы іх уже чыталі, там, дзе Бог выгаворвае сябрам за тое, што не яны мелі рацыю, а тое, што яны не зразумелі Йова, які сапраўды меў рацыю. Так? І потым і наступнае, паглядзіце у 8 вершы, так? Што нясіце Йову свае паднашэнні, каб Йов вас адмаліў. То есть ён адразу прызнае рацыю за Йовом, пасля таго, як Йов заяўляе, што ён не гэта ён. Как вы цікаво все это разумеете? Я не пагаджаюся з адним вашим. Я вам прапановую такое, вы прапануеце зараз знайдзіце эту, як сказаць, непаслядоўнасць, да? Што па сутнасці вот зараз Бог гаворыць Йову, да? Так это вот, на што я табе столькі казаў пра стварэнне, так? Я цябе адухоўваў. Бо вот глядзім на таго страуса, так? Які хай сабе кепскі бацька, але добра бегае. Вот як Бог цешыцца са свайго страуса, вот так я цешуся з цябе, Бог гаворыць, так яму. І я, маўляў, зрабіў цябе дасканалым і праведным, ты гэта сведчыў. Але гэта, вот эта дасканаласць і праведнасць, вот это все, што ён гаворыць, гэта, па сутнасці, это структура, это основа для твайго выжывання. І вот это вот, як бы, вот это кульмінацыйны момант экалагічнага разумення, про якую мы сёння гаворым. Калі б табе бракавала справядлівасці, табе Йову не стала бы вот гэтых якасцяў, то ты бы і не выжыў, ты бы памёр. Памятаеце, як яму адразу жонка раіць праклясці Бога і памерці. Чаму ён не памёр? Таму што ў ім была вот гэтая убудаваная структура, дызайн гэты боскі ў ім быў. Вот. І тое, што вот гэтую жарынку, якая ў ім весь час была, сябры раздзьмулі в огонь, які вынішчыў всю ту Йововую трагедыю і дэпрэсію. Вот тады ці Бог маніпуляваў Йовам? Не. Ці Бог маніпуляваў чалавекам, што ідэя ў тым, што добрым будзе добра, а кепскім будзе кепска. Вот як шатан прапаноўваў. Чаму Йов добры? Таму што ты яму ўсё даеш. Ці так гэта? Не. Это не так, што добрым будзе добра, а кепскім будзе кепска. А ці гэта само па сабе кепска? Не. Таму што сам па сабе вот гэта ёсць, гэта дызайн гэтага свету. У кожнага вбудаваны гэты механізм выжывання, і вбудавана эта свая дасканаласць, якая гарманізуе яго са светам. І от Йовова дасканаласць даказаная якраз этой Йововай, всё Йововай прыгодаю. Вот, і такім чынам Бог сцвярджае, паказвае сябе як такога, як вельмі добрага архітэктара гэтага свету. Вот такая канцэпцыя, якая адгукаецца сучаснаму, цяперашняму чалавеку. Вот она некалькі разоў пракручваецца, некалькі розных аўтараў пішуцца. Мне вот так вот падалося, што такая вельмі цікавая магчымасць прачытаць Йова як кіраўніцтва для нашага часу. А вам прыходзіла гэта ідэя да таго, як вы прачыталі такія версіі іншых даследчыкаў? Не. У мяне такое... Не, я Йова не читала.
І потім, ну знову таки, мені худший саме цікаве для мене було, це менавіта всі космогонічні частки. Їх я вздовж поперек і шмат разів всіляким чином уживала. Але от гэта, мені здається, що от гэта прочитання, ну, вельми адекватне. И оно здесь вельми добре укладено у самую, на эту саму структуру этого текста. Вот это выпробование не человечей особы, а это выпробование на якость свету, и выпробование того, ці сапраўды ці добра Бог зрабіў свет. Вот таким чином ее просто это идеальный приклад этого. И вот во все часы катаклизма и катастроф ее улюбленной книгой, менавіта з того, что там вы можете читать его и так, и гэтак, але все равно ее поднимается за распылу и попелу, да? Что его все равно феникс, его все равно воскресает. Да? И оно завсёды добре гучало во все катастрофы. Але коли вот этой база катастрофами его читаете, в этой версии, то как раз отрымливается, что той самый досконалый свет, досконалое створение, про якое постоянно говорит Библия, оно из этого Бога рассказывается, оно выпробовывается досить. Наше враження з цього тексту вас не цікавить? Вельми цікавить, чому ж не цікавить? Давайте, я ж одразу спиталася, яке ваше враження тексту, ви сказали, мені подобається. Ну, тому що ви в этой Ось. Але ну добре, вот давайте теперь вот якраз поговоримо, що ви з гэтага берете, що вам хочеться щось додати зовсім іншого. Коли ласка. Можна не сказати? Так, коли ласка. Ось поглядите, що, як я бачу этот текст, тут вельми різкий переход. Ну, одразу же, якби на 180 градусов развернулся. Только после слов. Для того я сам себя обвинувачиваю и отбываю покуту у пыли и попели. И все понеслось в обратную сторону. То есть переход здесь такой. Он, 31-го, он загадывает 30:19, загадывает, что это Бог меня у попел, як кажется, до пылу. Кинул он меня в болото, и стал я подобный до пылу и попел. А 42:6 он уже признает, я и есть пыль и попел. Нет, такого не говорит нельзя. Ну, он же пишет, я сам себе обвинувачиваю и отбываю покуту у пыли и попелу. Там якби, таки Обвинувачення Богу, спочатку обвинувачення Богу, і він мене туди кинув, а потім признає, я. Бачите, там ніде немає сам себе обвинувачую. Такого там ніде немає в тексті. Он признає, он не обвинувачивается, он признает себя, что он есть пыль и попел. Ну, глядите, вот мы читали, я как раз, вот давайте ще вот это інші всі переклади. Вот у вас там було, что мне вельми шкода. Не стыдно за себя, Господь. Вот. Я очень сожалею. Ага. Сижу в пыли и пепле. Вот. Нет, ну глядите, не, все только не Какое бы богатство у него не было, он все равно остается в пыли и в попеле. Я шкодую, так? Я шкодую. Так он шкодует, что он возражал? Нет. Что? Нет. З чого ви це бачите? А з чого ви це бачите? Що я шкодую, що перечу? Вот чего. Послушай, вот поглядите все. Вот смотрите, ну давайте тогда спочатку. Спочатку 42 розділу. У отказ Господу сказал Йов. Ведаю, что Йон с большой буквы, так я разумею, что там Бога разумеется. Йон все может, и никакая задума от него не устроивается. Ты. Ну да. Кто той, что ховая пораду немудрую? Вот чему я говорил неразумно, да и приділосні речі, які перевышали ведання моє,
Послухай, я буду говорить. Запытаюсь у тебя, а ты откажи мне. Ранее я чул про тебя только вухом, теперь же воко мое бачит тебя. Для того я сам себя обвинувачиваю и отбываю покуту. Это не удало, у вас не удалый переклад, сам себе обвинувачиваю, у тексте этого немає. Але ви поглядите знову-таки на інформацію этого всього. І він говорить, я буду говорити, а ти слухай, а ти мені відказуй. Там нема, от, самоприниження абсолютно в этом нема, в тих радках. Він каже, я буду, він розуміє, що він не розумів, це він судовно розуміє, що йому щось відкрилося, так, що він не розумів, але поглядіть, це вельми важний момент, тому що він каже, я буду говорити, а ти мені відказуй. Я раніше тільки щось чув про тебе, тепер ось я з тобою твар в твар говорю. І тому я сумую. І виракаюся, так? І от це то я над пилом і попілом там, так? Тому що там це ал, а не ба. Ось. На пилі і попілі. Там вот этого принижения себе там нема. Там есть адекватное разумение того, что я не разумел. И теперь я вот с тобой говорю, и ты мне отказываешь. Это такое досить моцное заявление. Это якраз то, про що я раніше казала, що вельми моцно приваблювало в этой книзі людей. Що менавіта його починає спрачатися, абсолютно вот спрачатися з Богом. То есть, що от чого от праведника якраз не чекають. От праведника чекають, вот, що він десь буде такий... Ну, а тут він отрекається від свого... А він якраз, от, що робить він спрачається з Богом. Здесь он обвинувачивает себя, что он спрочается. Он отмовляется от спречки. Он не отмовляется от спречки. Он протягивает спречку. Не, глядите, у вас... Я говорил неразумно. Вот да. Спречка его была да. неразумной. Я говорил неразумно. Это не отмовление от того, что... Я уже не кажется, что я шкодую, что я с тобой затеял утро. Не, он не шкодует. Он признает свою повинность, что он спречался. И он признает обмежованность своих ведов. Ён признає тое, што ён не ведаў. Вот гэта ён признае. Што сапраўды тое, што Бог яму расказаў, ён его неяк расплюшчыў вочы вельмі моцна. Ён разумее, што да таго ён быў неразумным. Вось. Але гэта не адмяняе ягонай вот этой гутаркі з Богом. Гутарка тому, што вочы адкрыў, он убачыў. Так. Убачыў забагаццем за сваім. Он убачыў, як знаходячись у пилу попелу, от тоді він його розуміє Бога. А до этого він його розумів як благо, як то, що йому дало. А коли отобрали, він опинився не з Боговой, а по сутності своєї він знаходиться, чоловік, Йов знаходиться у пилі і попелі. Отбывает покуту вечно, не глядячи на то, чи є у нього багаті ціни. І тут же ему все это вертается. Справа не в том, что он казал спорил тени, а справа после этих слов отбывается змена. Певная змена его. Сенс життя его вертается с тем, что он признает. Признает, что он был неразумный, и речи его были неразумны. І гэта адзіны яго грэх, што ён спрачаўся. Безумовно. Вот только за гэта он и было. І за гэта яму даравалі. Нет. И он скончил спречку, он признал, что он был неправ. Толькі пасля гэтага Бог вырашыў, што ты добра даруй. Нет, не добро, но это... Там зовсім інше, там больше глибей. Там менавіта сенс нашмат глибей. Тым больш, што не забывайцеся, што ад самага пачатку Йов ніколі не выракаецца сваіх адносінаў з Богом. Нідзе, ніколі. Але ягоныя адносіны з Богом, от ад таго, што вот у празаічным тэксце, ці просто вот так афарыстычна Бог даў, Бог взяў, прымалі добрае, Бог будзе прымаць і кепскае, тут вельмі разгортваецца. Разгортваецца ў тое, што ён сапраўды выклікае Бога на суд. Ён судзіцца з Богом, таму што ён нічым ніяк не здрадзіў вот гэтай сваёй дасканалай прыродзе. І менавіта гэта вяртае яму все, што ў яго было.
Як бы не признає то, що ён признає, що ён не ведає, ён признає, що... І там, між іншим, от ми не мали з вами зараз часу, ми потім це ще зробимо, я думаю, потім. Тому що це вельми цікава реч, як можна прочитати вот це богове кепіки з його, каже, ці ти був, от ми прочитаємо ще навіть при створенні цю частку, ці ти був там, де я створав світ, ці ти це робив. І от поспробуйте це прочитати з відказом так. Спробуйте, тому що він там не виключається. Ми його автоматично читаємо, що ти ж ти був при мені, коли я створав світ. А мы в равнине был. Спробуйте прочитать, что «Ти ж ты был при мне», где ты был, когда я створал свет. Вот коли поставьте ее вот туда, в эту ситуацию. Не было. Спробуйте. Спробуйте, потому что там, это так само там все неоднозначно. Там не идет принижение Йова. Это ж не принижение, ты просто задумала кожному свій час. Ну, Так, ну спробуйте. Добре, у нас тут есть тебе про что подумать, так? Ты заключить он с тобою заповед, Да. и ты возьмешь ее на вечную службу. Вось. То есть заповед дан человеку, и служит человек Богу. Так тут же ж не Бога, тут же ж заповед повесь человеком и левиатаном. Да, потому что поравнание идет Бога с человеком. Конечно. Ну не знаю. Спробуйте это. Спречное питание поміж Бенецьким. Поглядите, коли ласка, спробуйте вот это, ось якраз ми тоді якраз може і підсумуємо це все. От менавіта гэта питання спробуйте розібрати. Еще раз. Ось я спробую коротко сформулювати. То, що ми сьогодні зачепляли, Бог, місце Бога у світі і паралельно йому місце чоловіка у своїм світі. От це ось порівняння Бога і чоловіка. Вот это вот поравнание, где место человека, чему, скажем, вот то, что только что было сказано, вот ты заключить он с тобой домов, да, Левиатан? Тут в этом учись, вот со мной заключить, с тобой не заключится. Вот кто я, кто ты, вот коли с Богом в пункту гледження, кто я, кто ты с Йова в пункту гледження. То есть вот вся параллель поміж ролею Бога у створенні і ролею Йова у громадстві, ці, умовно кажучи, чоловіка у громадстві, эту паралель спробуйте просочити і зробити який-небудь висновок. Добре?